Ці выканаў Лукашенко ультыматум Зеленскага і што будзе далей? Украіна рыхтуецца да новага фронту з боку Беларусі і эвакуюе памежныя вёскі. На Горадзеншчыне праводзяць мабілізацыйныя вучэнні. Палітвязень, былы добраахвотнік Верамейчык, верагодна перанёс інфаркт за кратамі. І чаму ў Беларусі зноў гарыць аўтобус? Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 25 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам зараз, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. Ці выканаў Лукашенко ультыматум Зеленскага? Прэзідэнт Украіны заявіў, што 22 чэрвеня перасталі працаваць рэтрансляторы на тэрыторыі Беларусі, якія дапамагалі расійскім дронам атакаваць Украіну. З 22 червня відповідні ретранслятори припинили свою роботу на території Білорусі. Чи демонтували їх, чи ні, я, чесно кажучи, поки що не знаю, але ми працюємо над цим. Калі сапраўды ретранслятары выключаны, ці можна лічыць, што фаза вострага напружання паміж Украінай і Білорусію мінула? Ретрансляторами перелік вимог до Лукашенка не обмежиться, тому що разом з ретрансляторами тоді звучала вимога припинити постачання Росії паливно-мастильних матеріалів. Але тут є ще цікавий момент, що, наскільки я розумію, частина нафти для білоруських НПЗ постачається нафтопроводом «Дружба» з території Росії через територію України. Як з цього буде виходити Україна, я поки що не знаю. Але в будь-якому випадку Лукашенко буде жити менш спокійно, це очевидно. Буде відчувати певний тиск з боку України. Знаєте, просто вимкнути чи зняти ретранслятори – цього замало за весь комплекс дій Лукашенка і за все, що він зробив проти України. У мінулую пятніцу Зеленскі даў Лукашенку тыдзень на дэмантаж 4 ретранслятараў у Гомельскай і Берасцейскай абласцях Беларусі. Афіцыйны Менск публічна не адказаў на ультыматум і не стаў ні пацвярджаць, ні адмаўляць існавання ретранслятараў. Беларускія дзяржаўныя СМІ тэму цалкам замаўчалі. Прапаганда сцвярджала, што ніякіх ретранслятараў і не было. Сёлета ў лютым Менск таксама прамаўчаў, калі Зеленскі заявіў пра ліквідацыю часткі такіх аб'ектаў. Украінскі эксперт патлумачыў Свабодзе, як працавалі беларускія ретранслятары для расійскіх дронаў. Зеленскі казаў, пра 4 ретранслятары ў Беларусі сігнал аднаго з іх дасягаў Кіева. Іншыя дапамагалі атакаваць заходнюю Украіну. Менск не адрэагаваў і не стаў адмаўляць іх існаванне. Рэч у тым, што сучасныя шахеды ўжо не проста ляцяць загадзя за дадзеным маршрутам. Імі можна кіраваць пры палёце. Каб падтрымліваць сувязь з дронамі на вялікай адлегласці, Расія, паводле украінскіх экспертаў, пачала выкарыстоўваць у Беларусі ретранслятары, прылады, якія ўзмацняюць сігнал. Асноўнай тэхналогіяй стала так званая мэш-сетка. Дроны перадаюць сігнал адзін аднаму, ствараючы нібыта лятучы інтэрнэт. Калі адзін з іх збіваюць, сувязь не знікае. Інфармацыя надалей перадаецца праз астатнія беспілотнікі. Ми можемо перерізати, наприклад, в районі, наприклад, цього Чорнобильської зони, перерізати всі шахеди, які йдуть, і руйнується зв'язок, розумієте? Менавіта таму, паводле экспертаў, Расія магла выкарыстаць Беларусь як бяспечную пляцоўку для кіравання дронамі, ведаючы, што Украіна не будзе наносіць удары ў адказ па беларускай тэрыторыі. Галоўнакамандуючы збройных сілаў Украіны Александр Сырскі заявіў, што Украіне давядзецца ствараць новыя вайсковыя часткі на тле пагрозы пашырэння фронту на паўночным кірунку. На яго думку, Расія можа паспрабаваць пашырыць лінію баявых дзеянняў яшчэ на 160 кіламетраў праз тэрыторыю Беларусі. А вось крамлёўскі прэс-сакратар Дмітрый Пяскоў назваў неадпаведнымі рэальнасці паведамленні СМІ пра тое, што Расія аказвае ціск на Беларусь у сувязі з патэнцыйным выкарыстаннем беларускай тэрыторыі для новых ваенных аперацый Расіі супраць Украіны. Тым часам з 1 ліпеня на Чарнігаўшчыне пачнецца прымусовая эвакуацыя жыхароў з 12 памежных вёсак. Яна працягнецца 2 месяцы. Паводле мясцовых уладаў у памежных вёсках застаюцца каля 1000 жыхароў, сярод якіх 120 дзяцей. Ожидаємо кожен день, що от, думаємо, буде. Думаємо, таке буде, як у 22-му році починалось. Наступ зі сторони Білорусі і знову підуть. Не так боїмося зверху, як оце пішого цього. Боїмося дуже. Що як зайдуть, да що робить із людьми, да з дітьми, да з усім. Тоді нас пронесло, а це ж, звісно, важко знов ждати їх.
Чарнігаўская вобласць Украіны мяжуе з Беларусю на працягу 227 кіламетраў. Ад мяжы да Кіева ўсяго 150 кіламетраў. Тым часам на Горадзеншчыне працягваюцца мабілізацыйныя вучэнні. Ваенкамат Ашмянскага раёна з 20 чэрвеня выклікае жыхароў для ўдакладнення асабістых дадзеных у вайсковых уліковых дакументах. Вучэнне завершыцца 2 ліпеня. Сёння ў рамках форуму рэгіёнаў Расіі і Беларусі Лукашенка сустрэўся са старшынёй Савету Федэрацыі Расіі Валянцінай Мацвіенкай. Казаў ёй пра шалёны час, назваў Мацвіенку сястрой старшыні Савету Рэспублікі Наталлі Качанавай і расказаў, што нядаўна гаварыў з прадстаўнікамі Зеленскага пра адзінства народаў. Вот на этом месте недавно были представители Зеленского. И он прямо сказал ребятам, говорю, вы передайте своему президенту. Если он думает, что можно так вот с нами разговаривать и еще втянуть нас в войну, то он должен понимать, что качество войны мгновенно изменится. Эта война будет совсем другая. Кстати, мы получили ответ. Президенты, они это понимают. Поэтому давайте, ребята, договариваться. Міністэрства сувязі растлумачыла, чаму безлімітны інтэрнэт стаў павальнейшым у Беларусі. Паводле першага намесніка міністра Паўла Ткача, 30 гігабайт ідуць на нармальнай хуткасці, потым яна зніжаецца. Чыноўнік тлумачыць гэта тым, што нібыта вечарамі сетку перагружаюць людзі, якія раздаюць інтэрнэт адразу на некалькі тэлевізараў і прыладаў з адной сім-карты. Былы добраахвотнік палітвязень Васіль Верамейчык, асуджаны на 13 гадоў калоніі, верагодна перанёс інфаркт за кратамі. Паводле жонкі, на пачатку чэрвеня Васіля мусілі перавесці ў турэмны шпіталь дзеля аперацыі на сэрца, але замест гэтага палітвязня кінулі ў ШЗА, а потым у ПКТ. Працягвае Ганна Эрмаковіч. Жонка Васіля Верамейчыка Яўгенія збірала інфармацыю пра стан мужа па кроплях. Нейкія звесткі паспеў паведаміць сам Васіль падчас сазвонаў. Мужчына скардзіўся на задышку і боль у грудзях. Таксама стала вядома, што ў калоніі яму рабілі ультрагукавое даследаванне сэрца, ставілі кропельніцы і прызначылі пэўныя лекі. Яўгенія перадала ўсю вядомую інфармацыю кардыёлягам, якія патлумачылі, што магло здарыцца з мужчынам. Гэта альбо вельмі складанае, што з гэтай ішеміяй звязана, збіты сардэчны рытм, альбо што таксама верагодна, што чалавека адбыўся інфаркт, альбо ён знаходзіцца у перадінфарктным стане. Паводле Яўгеніі, 6 чэрвеня Верамейчыка планавалі перавесці ў шпіталь пры СІЗА ў Калядзічах, але да шпіталю Васіль не дабраўся. Жонка кажа, што замест гэтага яго кінулі ў ШІЗА, а потым змясцілі ў так званае памяшканне камернага тыпу. Пазбаўлены ўсяго. Ён проста ежы для яго няма. Ён здаровы мужчына, ростам амаль 1,90 м, і ён кажа, што гэта проста не харчаванне. Ты галадаеш увесь час. Увесь час ты галодны. Васіль Верамейчык ваяваў у складзе палку Каліноўскага на баку Украіны. Пасля заканчэння службы спрабаваў легалізавацца ў Літве, аднак яго аб'явілі пагрозай нацыянальнай бяспецы і забаранілі ўязджаць у краіну. Верамейчык паехаў у В'етнам, дзе яго затрымалі і перадалі уладам Беларусі. У Менску зноў загарэўся аўтобус МАЗ. Пацярпелых няма. На месцы працавалі пажарнікі і хуткая дапамога. Праз інцыдэнт Менск-Транс часова мяняў маршруты грамадскага транспарту. Беларускія аўтобусы МАЗ рэгулярна гараць як у Беларусі, так і ў Расіі. Спецыялісты называюць прычынамі ўзгарання МАЗаў санкцыі і імпартазамяшчэння. Завод страціў доступ да еўрапейскіх дэталяў, а якасць кантролю знізілася. Лукашенко праблему фактычна прызнаў, але звёў яе да дрэннага тэхабслугоўвання і прапанаваў накіроўваць беларускіх рамонтнікаў у Расію. У чэрвені-ліпені беларусы ў Беларусі і іншых краінах на розных кантынентах адзначаюць купалля, старажытнае народнае свята ў гонар сонца. Увечары 24 чэрвеня беларусы Вільні адсвяткавалі купалля на беразе Віліі. Плялі вянкі, шукалі папараць кветку, танчылі беларускія народныя танцы і слухалі выступы гуртоў «Барана» і «Ойра». Купалле беларусамі ладзяцца менавіта ў Вільні, менавіта ў гэтым месцы, каля гэтай ракі з 1911 года. І ёсць такая суполка беларусаў, сябрына, і яны яго аднавілі ў 2013 годзе. І зараз кожны год яны падтрымліваюць гэту традыцыю і ладзяць на купалле, купалле менавіта беларускае, каб сабраць усіх беларусаў, каб яны ведалі свае традыцыі, каб гучала тут беларуская песня купальская. Ну, як для беларуса, я думаю, мне важна гэта. Я хацеў бы, каб тыя традыцыі, якія уласцівы беларускаму народу, працягвалі жыць, каб яны
і надалей былі актуальнымі для тых, якія прыходзяць на змену нам. Гэта былі навіны 25 чэрвеня. У нас толькі праверанай інфармацыі і вартай даверу каментарый. З вами была Ганна Соусь. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.